Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» навіны культуры на календары 20 мая. Сёння мы агучым праграму нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі ў Маладзечні. Раскажам пра цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3» і даведаемся пра адметнасці новай выставы Таццяны Радзівілка «Тэрыторыя чысціні». 8 і 9 чэрвеня ў Маладзечні пройдзе 18-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. Асноўныя мерапрыемствы фэсту сёлета прымеркаваныя да года малой радзімы. Так, у выставачнай зале Палаца культуры разгарнецца выстава «Наша малая радзіма вачыма мастакоў», а Мінскі абласны краязнаўчы музей прадставіць экспазіцыю графікі «Майя Аксельрод. Вяртанне дадому». Праграма фестывалю ўключае таксама другі і трэці туры рэспубліканскага этапу нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Завершыць музычны форум канцэрт у летнім амфітэатры з удзелам артыстаў беларускай эстрады. Дарэчы, Белтэлерадыёкампанія будзе ажыццяўляць здымкі канцэрта ўрачыстага адкрыцця і закрыцця фестывалю, тэлеверсію якіх пасля можна ўбачыць у эфіры «Беларусь-3». А праграма навіны культуры ў фестывальныя дні будзе выходзіць у эфір з Маладзечным. Сачыце за нашымі выпускамі і пазнавайце ўсе навіны першымі. Што яскравага і цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі у нашым наступным сюжэце. Лені Кравец выпусціў кліп на новую песню «Дастаткова», якая ўвойдзе ў яго будучы альбом «Павяліч вібрацыі». Рэліз 11-й па ліку пласцінкі 53-гадовай рок-зоркі намечаны на 7 верасня. Артыст таксама падзяліўся трэк-лістом, у які ўвойдзе 12 кампазіцый. Сам ролік прысвечаны сацыяльнай і палітычнай сітуацыі ў свеце і заклікае спыніць забойствы, войны, дыскрымінацыю і ўзгадаць, што кожны чалавек мае права ў тым ліку на шчасце. У нашым жыцці было дастаткова расізму, разбурэнняў, прагнасці і несумленнасці сусветных лідараў. Мы павінны ўстаць на правільны шлях праз вышэйшае разуменне, пракаментаваў Кравец. Петербургскі гурт СБПЧ працягвае запаўняць эфір сваімі песнямі, а інтэрнэт-прастору відэа на кампазіцыі з апошняга альбома. На гэты раз музыканты паказалі кліп на сінгл «У нас ёсць усё». У відэо, можа, ёсць не ўсё-ўсё, але дакладна прысутнічаюць фронтмен Кірыл Іваноў, фрыкаватыя акцёры, кантрастныя дэкарацыі і сабака. Але самае галоўнае, у трэку ёсць фірмовы стыль самай вялікай простай лічбы, які крытыкі празвалі інтэлігентнай танцавальнай музыкай. Рэжысёрам відэа стала Женя Анегіна, якая адзначыла, што гурт вынікам вельмі задаволены. СБПЧ назваў ролік іх самым прыгожым кліпам. Snow Patrol показалі свету кліп на песню з назвай быццам бы скрадзенай у Ірыны Алегравай «Імператрыца». Але калі жарты ў бок, то сам трэк увойдзе ў будучы 7-й альбом гурта «Дзікасць», рэліз якога адбудзецца ўжо на наступным тыдні, 25 мая. Раней музыканты асобна выпускалі з яго песні «Не здавайся», «Жыццё на зямлі» і «Што калі гэта ўсё каханне, якое ты калі-небудзь атрымаеш». Словы напісаў лідар гурта Гэры Лайтбоді, а над музыкай працавалі ўсе ўдзельнікі Snow Patrol і прадзюсар Джек Найф Лі. У новы альбом увойдзе 10 кампазіцый, а сама «Дзікасць» стане першай студыйнай працай калектыву за 6,5 гадоў. Рэспубліканскі творчы конкурс на лепшае асвятленне ў сродках масавай інфармацыі тэмы мастацтвазнаўства і мастацкай крытыкі, арганізаваны Міністэрствам інфармацыі Рэспублікі Беларусь і Беларускім саюзам мастакоў, стартаваў у нашай краіне. Ён праводзіцца сярод журналістаў, друкаваных і электронных сродкаў масавай інфармацыі, а таксама інтэрнэт-рэсурсаў. Да ўдзелу дапускаюцца матэрыялы, апублікаваныя ці якія выйшлі ў эфір на працягу 2018 года. Вынікі конкурса будуць падведзены ў пачатку наступнага года. У карціннай галерэі Гаўрыла Вашчанкі, што ў Гомелі, працягваецца прыём работ на абласны конкурс творчасці маладых мастакоў «Прасоўванне». Да ўдзелу запрашаюцца жыхары горада і Гомельскай вобласці ва ўзросце ад 16 да 30 гадоў, якія маюць ці атрымліваюць адукацыю ў галіне выяўленчага мастацтва або якія проста жадаюць стаць мастакамі. Работы павінны быць створаны за апошнія 3 гады, пераважна ў жывапіснай ці графічнай манеры. Творы прымаюцца да 31 мая. У музеі Дом Ваньковіча ў культуры мастацтва першай паловы 19 стагоддзя разгарнулася выстава Ольгі Навіцкай «Сны аб мінулым» з выкарыстаннем тэхналогій дапоўненай рэальнасці. На ёй прадстаўлена серыя акварэльных работ, прысвечаных гісторыі архітэктуры Беларусі. Знакамітыя замкі, касцёлы, сядзібы,
Большасць сюжэтаў тычыцца агульнай польска-беларускай гісторыі да 20-го стагоддзя. З 31 мая па 3 чэрвеня ў Клімавічах пройдзе міжнародны фестываль дзіцячай творчасці «Залатая пчолка». Дарэчы, такая назва з'явілася дзякуючы сцягу і гербу Клімавіцкага раёна, на якіх намаляваная гэтая казурка. Больш за 20 гадоў таму, калі фестываль толькі пачынаўся, ён меў статус рэгіянальнага, а ў 2001 годзе свята стала міжнародным. За час свайго існавання «Залатая пчолка» запаліла мноства юных зорачак. Лаўрэатамі фестывалю ў розныя гады былі Ксенія Сітнік, Андрэй Кунец і Ганна Мушак, Міхаіл Ліла і Лідзія Заблоцкая. Далей звернемся да праграмы міжнароднага фестывалю тэатраў лялек, што гэтымі днямі ладзіцца ў Мінску. Заўтра акцёры гомельскага тэатра лялек прэзентуюць незвычайную камедыю для дарослых «Пліх і плюх». Спектакль расказвае пра выхадкі двух шчанюкоў і іх уладальнікаў, братоў Паўля і Петара. Камедыю з элементамі чорнага гумара паводле аднайменнага твора Вільгельма Буша, якога лічаць адным з родапачынальнікаў коміксаў, паставіў рэжысёр Юры Дзівакоў. Яшчэ на адну пастаноўку раім звярнуць увагу ў праграме міжнароднага фестывалю тэатраў лялек. Заўтра на сцэне Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі Магілёўскі абласны тэатр лялек прадставіць моноспектакль для дарослых «Сіняя-сіняя» паводле твора Владзіміра Караткевіча. Гэта маналог-споведь, расказаны з дапамогай пяску. У аснове сюжэту пакладзена гісторыя пра душэўную прыхільнасць да месца нараджэння, якую людзі часам не адчуваюць і не ўсведамляюць. Галоўную ролю ў спектаклі выконвае Мікалай Сцешац. На купалаўскай сцэне ў межах фестывалю артысты Санкт-Петербургскага тэатра «Карлсон Хаус» заўтра пакажуць рэфлексію пра сённяшні дзень і пошукі сябе ў «Wanted Hamlet». У аснове спектакля варыятыўны маналог на ключавыя тэмы шэкспіраўскай п'есы. Гэта гісторыя пра сённяшні дзень, адхіліцца ад якога немагчыма. І ў той жа час гэта дыялог з кожным гледачом пра яго ўнутраную прыроду. Галоўны герой па чарзе прымярае на сябе ўсе ролі п'есы, але яму не падыходзіць ні адна, у тым ліку і яго ўласная. Спектакль «Пансіён Бельведэр» у пастаноўцы італьянскага рэжысёра Матеа Сп'яцы заўтра завершыць міжнародны фестываль тэатраў лялек. Яго асаблівасцю з'яўляецца адсутнасць жывога слова і праца акцёраў у масках. Сюжэт перадаецца праз музыку і пластыку. Універсальная гісторыя разгортваецца ў пансіёне для састарэлых. Ролі ў спектаклі размеркаваныя такім чынам, што кожны артыст пераўвасабляецца ў асобу процілеглага полу. Мужчыны іграюць жанчын і наадварот. Але гледачы даведваюцца пра гэта толькі ў фінале. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Гэтымі днямі завершае сусветнае турне 2018 некамерцыйная кампанія «Шэньюнь». За год 5 гастралюючых калектываў, кожны з якіх суправаджае поўны сімфанічны аркестр, наведалі 160 гарадоў, 20 краін, 5 кантынентаў і далі 500 канцэртаў. Місія кампаніі адрадзіць шматвяковую гісторыю Кітая і пазнаёміць гледачоў з класічным кітайскім танцам. Некалькі стагоддзяў таму яго выконвалі пры двары імператара. Сёння гэтую форму мастацтва адраджаюць танцоры «Шэньюнь». Важныя не толькі рухі на паверхні, але і культура, гісторыя, якія стаяць за ўсім гэтым. Пасродкам танца «Шэньюнь» распавядае кітайскія легенды і дэманструе этнічную разнастайнасць краіны. Для гэтага самім танцорам трэба разумець персанажаў, ролю якіх яны выконваюць. Мы чытаем кнігі, глядзім фільмы, іх герояў мы і спрабуем адлюстраваць на сцэне. Але тут усё інакш. Гаварыць мы не можам, можам выкарыстоўваць толькі рухі. Гэта адначасова і складана, і цікава. Кампанія «Шэньюнь» была заснавана 12 гадоў таму і адразу зрабіла фурор у свеце шоу-бізнесу. Шматлікія крытыкі і гледачы называюць гэтае шоу класічнага кітайскага танца і музыкі лепшым у свеце. У межах дзён татарскай культуры, якія першыню праходзяць у Беларусі, у Полацкай мастацкай галерэі прадстаўлена выстава «Шматколернасць татарскай нацыянальнай культуры» са збору Елабужскага дзяржаўнага музея-запаведніка. У экспазіцыі каля 187 музейных прадметаў. Гэта ўзоры сучаснага нацыянальнага касцюма і прадметы інтэр'еру, створаныя майстрамі татарскіх нацыянальных цэнтраў, скураныя падушкі з раслінным арнаментам, кнігі і тэпцікі, арнаментаваныя ў тэхніцы шматколернай мазаікі, а
таксама работы заслужаных мастакоў Татарстана і Башкатарстана. Выстава працуе па 1 чэрвеня. Пастаноўка «Ліпень» Магілёўскага драматычнага тэатра будзе прадстаўлена ў праграме 19-го міжнароднага тэатральнага фестывалю «Вясёлка», які пройдзе ў Санкт-Петербургу з 29 мая па 4 чэрвеня. Спектакль па апавяданні Івана Вырыпаева паставіў галоўны рэжысёр Магілёўскага драмтэатра Саўлюс Варнас. Тэкст чытае акторка Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра Юлія Ладзік. Спектакль ідзе ў жывым музычным суправаджэнні. За ударнымі Александр Артем'еў. Ён скончыў музычную школу, стаў скульптарам, а пасля атрымаў нацыянальную прэмію за лепшую мастацкую фатаграфію. Яўген Колчаў пра партрэт Данцыга, бюсты Леніна, працу са Жбанавым і, канешне, пра шчасце мастака і чалавека. Глядзіце заўтра ў праекце «Майстэрня гісторыі аднаго мастака» ў 20 гадзін 10 хвілін на Беларусь-3. Это счастье, когда занимаешься любимым делом. Это правда. Скульпторы по натуре своей должны быть более честные люди, потому что профессия обязывает. У Вялікім тэатры Беларусі працягваюцца рэпетыцыі пастаноўкі «Пятрушка» на музыку Ігара Стравінскага. Гэты спектакль больш за 100 гадоў назад зрабіў фурор у свеце балета, а выконваць у ім партыі лічылася за гонар. У якасці рэжысёра ў Вялікі тэатр запрошаны зорка сусветнай сцэны, прадстаўнік знакамітай балетнай дынастыі Андрэ Сліепа. Народны артыст Расіі сам не раз увасабляў на падмостках «Пятрушку», а зараз ставіць легендарны балет па ўсім свеце. Прэм'ера пастаноўкі запланавана на 6 чэрвеня. Зачараванне. Менавіта пад такой назвай у выставачнай зале музея гісторыі і культуры горада Новаполацка разгарнулася персанальная выстава беларускага мастака, прадстаўніка віцебскай мастацкай школы Міхася Ляўковіча. Кампазіцыі філасофскага гучання, гістарычнай аповесці са старажытнай архітэктурай, краявіды Віцебшчыны. У экспазіцыі прадстаўлена 30 акварэльных лістоў, выкананых за апошнія гады. Наведаць выставу можна да 30 мая. І яшчэ у музеі майстэрні Заіразгура ў межах 1-га міжнароднага фестывалю «Арт-Мінск» прадстаўлены мультымедыйны праект Тацяна Радзівілка «Тэрыторыя чысціні». Мы сустрэліся з мастачкай і даведаліся пра адметнасці экспазіцыі. Татьяна, здравствуйте. 2 года назад в нашей программе вы представляли свою персональную выставку «Тайм» или «Частная жизнь». И вот новый проект «Территория чистоты». Мне показалось, что ваши произведения больше можно видеть в коллективных выставках. А как возникает потребность выразиться индивидуально? Этот проект, который мы сейчас можем видеть в музее Азгура, он родился не на чистом месте, не на новом. Была замечательная выставка, групповая, называлась «Чистота и гигиена». Небольшая часть моего проекта, который был выставлен там, она как раз и была связана с образом бахил, как образ чистоты, образ хрупкости, с одной стороны, с другой стороны, необходимым предметом для того, чтобы стоять на постаменте. То есть здесь вопрос шел о моральном аспекте того, кто стоит на пьедесталах. И после выставки у меня осталось такое ощущение, что я не договорила. Почему именно чистота – повод для вас поговорить со зрителем? Чистота вообще понятие очень многозначное. Например, чистота – это пустота, чистота – прозрачность, а также, может быть, как и выхолощенность. Она может нести позитивную сторону, а с другой стороны, может быть и использована как негативная сторона. Мое видение чистоты в данном случае – попытка объяснения сегодняшних процессов с точки зрения цикличности всех происходящих процессов. Мы постарались превратить выставочное пространство этого зала в лабораторию, чистое место, с которого может начаться любой потенциально возможный сценарий действия. Вы получили академическое образование. А как происходил поиск себя в искусстве? Мир сейчас развивается сумасшедшими темпами. И в том числе и искусство, оно переходит на новые медиа. И для меня было естественно, что я, помимо, допустим, живописи и графики, которую я изначально изучала, я перешла в какое-то трехмерное пространство. И не было никакого резкого рывка или скачка. Татьяна, а как вы считаете, нужен ли зрителю гид по вашему проекту? Немножко нужен. Конечно, у нас висят экспликации. Возможно, кому-то нужен более простой язык для того, чтобы объяснить, что художник имел в виду. Хотя, исходя из названия выставки, любой зритель имеет право на собственное мнение. Еще одна тема – частная жизнь. Достаточно часто встречается в вашем творчестве. А что вы хотите сказать через нее? Мне кажется, что частная жизнь важна для любого человека. Это то, что сложно раскрыть для других, и то, что больше переживается внутри.
Мне хотелось какие-то переживания собственные показать. Не сильно. Я перелистывала альбомы свои семейные. И, возможно, то, что уже было давно забыто, то, что было связано с родителями, вдруг показалось откровением. Этим открытием я и хотела поделиться со зрителями. Татьяна, спасибо и до новых встреч с вашим творчеством. И пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.